спад Боже наш, керуй, Єсу нас, володар, Змовця наш, повік вічний час, Господь Боже наш, керуй, Єсу нас, володар, Змовця наш, повік вічний час, Господь Боже наш. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Інтенція этой святой мши. Молимся за померлого Юзефа, Веру, Веронику Антонину. Дорогие браты и сестры, сегодня Святый Костел католицкий означает свято переменения Пана. Это свято особливое для нашей веры. Чому особливое? Тому що Христос, переміняючися перед апостолами, усмацняє їх у вірі, або, може, навіть веде їх у таємницю свого божства. Поэтому просим Христа Пана, как вот эта таємниця божства Христа відкривалася і для нас, бо колись ми його побачимо твар у твар. И просим пробачения и перепрошаем за все наши провины, которые мы здійснили на протягу от нашего життя и опошніх днів, щоб нам бути годні удільничати у таємниці божства Христа, якою є найсвятейшая Евхаристія. Сповідаюся Богу усімогу. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амин. Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, хвала на вишнях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Божем, хранку Божий, Сыне Отца, береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше,
які сядзіш праворужайца, змілуйся над нами, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Єзу Христе, з Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Ласкавый Ойче уславным, переменение Твоего единородного Сына Ты подтвердил таемницы нашей веры. Сведченням Моисея Илии показал хвалу, якая нас, Твоих усыновленных детей, чакае. Учини, каб мы заўсёды слухаліся Твайго умилованного Сына и разом з Ім могли атрымаць вечную спадчыну, які з Тобою живей валадарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читанне книги пророка Даниэля. Я бачыў, як ставілі троны, і старадаўні сеў. Адзенне яго было белае, як снег, а валасы на галаве ягонай, як чыстая воўна. Трон ягоны быў, як полымя агню, а колы, як палаючы агонь. Вогненная рака разлівалася і выцякала ад яго. Тысячи тысячу служили Яму, и 10 тысяч десятков тысяч стояли перед Им. Суд сел, и разгорнулись книги. Бачыў я ў начных візіях. Вось разом з облаками нябеснымі ішоў нібы сын чалавечы. Наблизіўся ён да старадаўняга і быў подведзены да яго. І дадзена яму была улада, і гонар, и валадарство. И все народы, плямёны и мовы служили Яму. Улада ягоная, вечная улада, якая не адымецца. И валадарство ягоное не будзе знішчана. Гэта Слово Божие. Валадарить на всей земли, Он наивысший, валадарить на всей земли, Он валадарить, нехай радуется земля, нехай веселятся шматликие высны, облака и темра вокруг справедливость и право, основа ягодного трону. Он наивысший, валадарить на всей земли. Горы, як мост, растопятся перед обличьем Пана, перед обличьем Пана всей земли. Его справедливость,
Читання другого послання святого апостола Петра. Умилованные, мы дали вам спознать моц и прысти нашего Пана Иисуса Христа, не идучи за мудро складенными байками, али будучи видоводцами Ягоной величи. Ён атрымаў ад Бога Айца пашану і славу, калі ад велічнай славы да яго сышоў такі голас: «Гэта мой сын умілаваны, якога ўпадабаў я». І мы самі чулі, як гэты голас даносіўся з неба, калі былі з ім на святой гары. Да таго ж у нас ёсць мацнейшае, прароцкае слова, і вы добра зробіце, калі будзеце трываць пры ім, як пры лямпе, што свеціць у цёмным месцы, пакуль не пачне світаць дзень і зарніца не ўзыдзе ў сэрцах вашых. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Это сын мой милованный, якого я уподобала, его слухайте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус узяв з собою Петра, Яна і Якуба і узышоў на гару помолиться. І калі ён моліўся, выгляд твару ягонага перамяніўся, і вопратка ягоная стала бліскуча белай. І вось два мужы размаўлялі з ім, а былі гэта Маісей і Ілья. Яны з'явіліся ў славе і казалі пра ягоны адыход, які ён павінен здзейсніць у Іерусаліме. Пётр і тыя, хто быў разам з ім, былі змораныя сном, калі ж абудзіліся, убачылі славу яго і двух мужоў, якія стаялі разам з ім. А калі яны адыходзілі адтуль, Пётр сказаў Езусу: «Настаўнік, добра нам тут быць. Паставім 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Маісея і адзін для Ільі». Не ведаў ён, што казаў. Калі гаварыў гэта, з'явілася воблака і агарнула іх. І спалохаліся яны, калі ўвайшлі ў воблака. А з воблака пачуўся голас, які казаў: «Гэта сын мой выбраны, яго слухайце». І калі гучаў гэты голас, Езус апынуўся адзін. І маўчалі яны, і ў тыя дні нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі. Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка, паважаныя. Сённяшняе Евангелие вельмі вялікае, вельмі поўнае не то што сімвалізмаў, нейкіх сімвалаў такіх, але гэта Евангелие поўнае жыцця духоўнага кожнага хрысціяніна. То есть бачым, як вучні ўваходзяць у таямніцу Бога праз перамяненне Пана нашага Езуса Хрыста. Таксама і даюць праз Евангелие, праз тое, што напісалі, найсці нам у гэту вялікую таямніцу Бога. Мы верым у Бога, кожны з нас верыць у Бога. І мы, напэўна, адчуваем, што вось мы больш вельмі пераконваем сябе, што верым у Бога, што ёсць нейкія сілы моцы найвышэйшыя. Але мы таксама верым у Бога, дзякуючы традыцыі, якая перадавалася з пакалення ў пакаленне, дзякуючы вуснай традыцыі нашых продкаў, сведчанню нашых продкаў. Мы верым у Бога, верым у нешта найвышэйшае, што над намі. Таксама нашыя продкі, калі мы каснемся далей прошлага,
мы бачылі, што яны таксама верылі ў Бога, якога аб'явіў Езус Христус, калісьці прынялі хрост, верылі ў іншыя боства, можа, не так, як патрэба верылі, было многабожжа, язычніцтва, верылі ў гэта ўсё. Потом знайшлі толькі сапраўднага Бога, хрысціянства, знайшлі Езуса Христа, того Бога, які калісьці аб'явіўся толькі аднаму народу на зямлі. Але перад гэтым Бог прабываў з чалавекам бачна да хвіліны граха. Мы, дарагія браты і сёстры, павінны вельмі глыбока зразумець, што гэта ўсё таямніца, якая адкрываецца паступова перад намі, і не толькі праз сведчанне нашых продкаў, але гэтая таямніца таксама адкрываецца перад намі з дапамогаю пісанняў, таго, што аставілі, што пакінулі пасля сябе вучні Езуса Христа, што пакінулі пасля сябе таксама розныя святыя пісьменнікі, якія пісалі святое пісанне. Гэта людзі, натхнёныя Богам. Яны пакінулі пісанне, і Христос, калі прыйшоў, пісанне ўжо было. Ён неаднаразова казаў, што я не прыйшоў, каб змяніць пісанне ці замяніць, але выканаць. На мне выконваюцца гэтыя словы, якія вы толькі што пачулі. Бачым, народ па-рознаму падышоў, хто ты такі, мы цябе знаем, і тваі бацькі жывуць сярод нас, і тваі браты і сёстры таксама жывуць сярод нас. Мы чулі таксама ў пісанні гэтыя словы, дзе Христос гаворыць, што няма прарока, найменш прарок шанаваны на бацькаўшчыне сваёй. Але вось гэтае пісанне адкрываецца для нас з новаю сілай, калі мы разважаем над ім, калі мы задумваемся над ім, задумаемся над той хвілінай, якая сталася ў жыцці Езуса Христа, і чаму гэта сталася. Цікавыя словы, якія мы сёння пачулі напрыканцы урыўка евангелічнага, дзе аўтар гаворыць, і маўчалі яны. У тыя дні нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі. Нічога не казалі, маўчалі. Маўчанне, вось праяўляецца маўчанне. Таксама мы бачым, што малітва Христа была ў цішыне. Вучні таксама як бы знаходзіліся, засяродзіліся таксама ў пэўнай малітве, бо так іх вучыў Езус Христус, бо так яны бачылі прыклад ад Езуса Христа. Засяродзіліся ў малітве і бачылі пераменены твар Езуса Христа. Яны бачылі дзіўныя з'явы, якія наступілі. Не ведалі нават, што казаць. І калі убачылі гэтыя дзіўныя з'явы, асабліва, калі з Езусам убачылі двух асобаў яшчэ, Маісея і Ілью, прарока, Пётр выказаўся, што добра нам тут быць, што вось яны захопленыя гэтым бачаннем, гэтаю з'яваю, якая перад імі знаходзіцца. І пагэтаму гаворыць нейкія словы, што мы пакінем памятку на гэтым месцы. Але, напэўна, памятка матэрыяльная – гэта памятка матэрыяльная. Але вось пісанне – гэта больш памятка духоўная, якая напісаная. Дарагія браты і сёстры, і мімаволі хочацца сказаць, што вось памяткі напісаныя, яны тоже могуць знікаць. Але паглядзіце, якая вайна была са святым пісаннем, і гэта вайна была даволі жорсткаю, асабліва апошнія стагоддзі. Апошнія стагоддзі, сёння яна трывае, дзе кнігі святога пісання, Бібліі забароненыя ў некаторых краінах, як кніга непажаданая, як кніга, якую немагчыма прыняць. Таксама па-рознаму былі забароненыя кнігі, што чалавек не мог дайсці да пісання. Яна была напісана на толькі некалькі мовах, гэтае святое пісанне, то есть чалавек не меў доступа да святога пісання, каб паразважаць над кнігамі. Гэта таксама у нейкім сэнсе была забарона пазнання святога пісання. І бачым, па-рознаму падыходзілі людзі да гэтага.
яны хавалі ў нейкую таямніцу Бога, каб чалавек не адкрываў для сябе, бо пазнанне Бога – гэта радасць для чалавека. Чуем словы Петра: «Добра нам тут быць». Перад імі адкрываецца Бог, дае пазнаць сябе Бог. Яны гавораць: «Добра нам тут быць». Поэтому, калі мы чытаем і кантэмплюем Бога ў цішыне, мімаволі мы што адчуваем? Мы гаворым: «Добра нам тут быць». Калі прыходзім з касцёла, ідзем з касцёла, пабыўшы на святой імшы, прыняўшы святую камунію, вельмі часта чую, што вельмі добра сябе адчуваю, узнёсла, як бы лячу на крылах, паяднаўшыся з Богам, пабыўшы, адчуўшы Бога на сваёй душы. Тое, што Бог дае адчуць, гэта добра. Гэта добра. І калі мы прарока Ізахіэля разважаем, дзе ён разважае Бога, дзе Бог адкрывае, Ілью прарока, дзе Бог яму адкрываецца, і ён адкрываецца ў лагодным павеве ветра, не ў буры, не ў навальніцы, не там яшчэ нейкім чынам гвалтоўна, але ў лагодным, тады, калі чалавеку добра. І калі чалавек адчувае Бога, мімаволі гаворыць: «Добра нам тут быць». Мы бачым, напэўна, адчуванне Бога – гэта дабро, але таксама гэта і адказнасць. Калі апосталы уваходзяць у воблака, з якога прамаўляе Айцец Нябесны, мы бачым, у тая хвіліна спалохаліся яны. Яны спалохаліся перад вялікай таямніцай Бога. Таксама, калі Маісей бачыў Бога у кусце, які гарэў, ён таксама здзівіўся ад гэтай з'явы. Ён не мог прайсці міма, ён углядаўся, але калі пачуў голас сказаў: «Скінь сандалі, зямля, на якой ты стаіш, святая». Чаму скінуць сандалі? Таму што ты створаны з зямлі, ты паяднаны з зямлёю, і гэта частка цябе, як бы Бог гаворыць. Ты з'яднаны ў гэтай частцы, і не павінна нічога цябе раздзяляць ад гэтай часткі. То есть ты павінен быць датыкнуцца да стварэння Божага, а гэтым самым, датыкаючыся да Божага тварэння, ты датыкаешся да Бога. І бачым, апосталы ўвайшлі у гэтае воблака, як бы таксама датыкнуліся да Бога, датыкнуліся да Духа Святога, бо таксама гэта воблака прадстаўляла сабой Духа Божага. Яны датыкнуліся да Духа Божага, яны не ведалі, што сказаць, і яны не ведалі, пра што гаварыць, бо вялікая таямніца атуліла іх. Поэтому Бог у маўчанні. Бога немагчыма вытлумачыць, пра Бога немагчыма сказаць. Бога толькі магчыма адчуць. І адчуваем Бога праз добра. Праз гэтае слова. І гэтае слова, галоўнае слова, якое дае магчымасць сёння нам, у сённяшняе свята, адчуць глыбей і лепей пазнаць Пана Бога праз добра. Поэтому няхай Христос Пан дапаможа нам адчуць гэтае добра на нас, калі мы прыходзім да храма, калі мы прыходзім да месца, асабліва прысвечанае Богу, калі мы адчуваем тут подых гэтага лагоднага ветра, якім ёсць малітва, якім ёсць яднанне з Богам. Подых гэтага лагоднага ветра яднае нас з вышэйшымі сіламі, яднае нас з Богам, яднае нас у адно, з тым добром, якім ёсць нашая вера, бо ў гэтым матэрыялізуецца ў нейкім сэнсе нашая вера, яднаецца наша вера праз найсвяцейшы сакрамент, праз вялікае добро, якое пакінуў Езус Христос для кожнага з нас. Яднаецца наша вера праз вобразы святых. Святыя – гэта вобраз таго вялікага паяднання з Бога, і як найбольшае паяднанне Бога мы заўсёды бачым найсвяцейшую Богородицу Панну Марыю. Учора мы, дарагія браты і сёстры, святкавалі, быў такі дзень успаміну Маткі Божай Снежнай, альбо
Маткі Божай, якую мы ўшановаем у вобразе рымскім, збаўлення народу рымскага, копія гэтага абраза знаходзіцца ў нас у касцёле. І копія гэтага абраза, якая спадарожнічала нам на працягу 400 гадоў хрысціянства ў нашым горадзе, на нашай зямлі, копію, якую прынёс да нашага касцёла айцец Фабіян. І вось Дух Божы, які заўсёды знаходзіцца блізка Найсвяцейшай Багародзіцы, таксама акунаў нашых продкаў праз ружанцовую малітву, якой вучыў айцец Фабіян, акунаў нашых продкаў у таямніцы жыцця Бога, у таямніцы жыцця Бога, бо таямніцы ружанца – гэта таямніцы жыцця Бога. Мы дзякуем Пану Богу за великую присутнасць Найсвяцейшай Багародзіцы, бо гэта присутнасць прадаўжаецца, хоць той абраз цудоўны, які быў спачатку ў нашай парафіі, не знаходзіцца сёння ў нас, але мы дзякуем Богу, што ён захаваўся, і мы яго сёння можам бачыць, хоць не ў нашай святыні, але мы можам бачыць, можам прыйсці, узнесці таксама нашыя малітвы. І тут вось копія гэтага абраза, як бы правобраз таго ўсяго, што было тут, і як бы памятка таго ўсяго, што сталася тут, на гэтай зямлі, і што трывае тут. І бачым гэта таксама вобраз таго, што будзе, без чаго не можа існаваць гэтая зямля, без чаго не можам існаваць мы. Няхай Бог благаславіць нас, няхай вось наша пабожнасць, ружанцовая пабожнасць нашай парафіі зяе яскрава на всю нашу краіну і на весь свет. Амен. Виконуючи у світі святарську місію Христа, у свято перемінення Пана узнесем до Бога наші молитви за всіх людей. Молимся за Христовый костел, каб он, обвящаючи Божие Слово и уделяючи святые сакраменты, переменял свет и людей, Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб его служение показало людям велич любови Бога, Тебе просим. Молимся за людей, які щиро шукають правду, каб Христос освятлив їх бляском свого обличчя, Тебе просим. Молимся за молодь, каб у своїм житті і набрала приклад со святих, Тебе просим. Молимся за всіх померлих, особливо просим за померлих Юзефа, Веру, Веронику, Антонину. Каб Бог дозволил им радоваться вечным життям у Его володарстве, Тебе просим. Прошу Бога Всемогутного, ласки и милосердности Духа Святого для тех людей, от кого залежит спинение воинов. Тебе просим. Сегодня свое день народжения святкує бискуп Александр Яшевский. Прошу за его так само, и он колись, коли открывали наш костел, святили наш костел, консекровали костел, говорил Казанне, а так само, коли приносили айца Фабіяна, і він тут був присутній в нашому костьолі. Нехай Пан благословляє його, нехай Пан стереже його у кожну хвилину його щоденного життя. Тебе просим. Молюся за всіх людей хворих, терпячих. Молюся за людей несправедливо покривджених, несправедливо осуджених. Нехай Бог дасть їм сили, моці, дасть їм своє сучашення, увалье добро у іх серца. Ось гэта найважнейшае. Гэтаму мы молимся за гэтых людей, вельмі молимся, просим Бога. Бог гэта іх крыж таксама дапамагае трываць, іх цярпенне дапамагаюць трываць гэтаму свету. Тебе просим. Я молюся за ўсіх наших ахвярадаўцаў. Прошу Бога і за Александра, за яго справы, за яго штодзённасць, за яго працу, бо дзякуючы ён дапамагае, шмат дапамагае нашай парафіі, не толькі нашай парафіі.
і свержню таксама, і дапамагаў пры капліцы ў Жацерава. Вогуле, нехай Христос Пан благословляе ўсе яго справы. Цябе просім. Молімся за нас тут присутных, каб мы усюды і заўсёды былі вернымі сведкамі Христа. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай нас і ўчыні, каб мы, служачы Табе шчырым сэрцам, маглі заўсёды радавацца Тваёй дапамозе. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Сідайце. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, а Отець усемогутним. Боже наш Отче, святи принесенные нами дары, прославное переменение Твоего Сына, и очисти нас от бруду грехов светлом Его славы, яки живе и володарить на веки вечные. Пан з вами. У гору серце, подякуєм Пану Богу нашому. За правди годного та і справедлива, слушна і збагавенна, каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче, всемогутний, вечний Божа, праз Христа Пана нашого. І Он дав бачить свою хвалу выбранным свідкам, а Його тіло подобное до нашого, зазяло незвичайним бляском. Таким чином Он умацаваў серце вучняў, каб не поддалися спакусе крыжа, а ўсяму касцёлу, які з'яўляецца Яго містычным целом, даў надзею, што ўсе Яго верныя дасягнуць хвалы, якою зазяў сам Христос, голова касцёла. Тому з анёлами в небе мы прославляем Тебе на землі,
разом з ними вскликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, німа і земля, уния хвали Твоей, осана на вишинях, благословлюваний той, хто приходить у ім'я Пана, осана на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Образ Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой ко воду сходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего, гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, обсталися яны телом и кров'ю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Христа, Сина Бога Живого, змилуйся надо мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Христа, Сина Бога Живого, змилуйся надо мною. Это великая таямница веры. Смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего выступления. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, так само Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, чакаючы другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Найсвятейшей Панной, Богородицей Марии, со святым Юсофом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром, благословленным отцом нашим Фавияном и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцовать у вере, любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугою Твоим папом нашим, Львом XIV, біскупом нашим, Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собой всіх хрещених по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто в ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть, каб разом с ними завсюди радоваться там, радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого даруєш свету всякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого,
уся пашана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Это поеднание тела и крови Пана нашего Иисуса Христа, нехай да поможе нам прямать Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баронко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баронко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мене на життя вічне. Амин. Калі об'явіцца Пан, мы будзем падобнымі да Яго, бо ўбачым Яго такім, якім ёсць. Господи, я не мертвый, каб до меня войшов. Ты своим словом душу подновишь, меня уродуешь сном. Делай гроба нам хрещным
Свої рани, Ісус коханий, оздоровляєш нас. Славу дариш силу, капелі грошів. Дай же мне, Боже, капди свой кожний, я в Твоей ласці жив. Дай же мне, Боже, капди свой кожний, я в Твоей ласці жив. Дякуєм Тобі, Боже наш, молодий, ось добрий. Дякуєм Тобі, Пані, алілуя. Дякуєм Тобі, Єсу, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, Пані, алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за святло і утішення. Дякуєм Тобі, Пані, алілуя. Молимся. Небесный Отче, в таємниці переменення Ти показав нам хвалу Твоєго Сина, ученика був харистичний спожиток, який ми прийняли, да помог нам стати до Його подобними. Раз Христа Пана нашого. Аминь. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душаў снують по світі. Амен. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог усемогутний Отець і Син і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Фабіяні, наш чудотворця, став печері оборонця, наш час воління покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став печері оборонця, наш час воління покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став печері оборонця, наш час воління покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти,
Одари лаской и хвалы алтара слугу Твоего, отца Фабияна, заступника Столпецкого, які своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Тебе святая вся потребі, у Тебе ратунку ми шукаєм, разрушениць тлінності чекаєм, рушанцова Панна Марія, у Тебе ратунку ми шукаєм, разрушениць тлінності чекаєм, рушанцова Панна Марія, Маті, Ти прийшла задмить жаданням, радовать людей от покарання. У Тебе ратунку ми шукаєм, разрушениць тлінності чекаєм, рушанцова Панна Марія. Вечный, нехай на свете, нехай почивает в покое вечным. А світло Вечное нехай им светит, почиваюсь в суе вечным. Святейший сохрана, теперь и завсёды, и навеки вечные. Будь славлен, Наисвятейший сохрана, теперь и завсёды, и навеки вечные. Нехай буде прославлений Найсвятейший сохрана, теперь и завсёды, и навеки вечные.
Да, потому что 12 другой, совершенно не торжественный.